Ведаеце, нічога б не было без людзей. Нічога б не было без кожнай кроплі, укладзенай у гэтую, магчыма, не такую таўсценную, але кнігу, сапраўдную кнігу. Кожны зрабіў сваю працу. На кожным этапе было вельмі мала часу, а шмат працы. І калі мне запрапанавалі гэтым заняцца ў верасні летась, то падумалася, што гэта немагчыма. І гэта было самае першае, што прыйшло ў галаву, ці гэта магчыма. І я сказаў, што, ведаеце, за столькі гадоў у журналістыцы слова «немагчыма» гэта найчасцей, што я чую. Але пакуль ты не пачнеш гэтага рабіць, невядома, ці зможаш гэта зрабіць. І ў выніку мы ўзяліся, і гэта атрымалася. Дзякуй усім, хто хоча гэта трымаць у руках і чытаць. Бо пра гэта і пра гэтую постаць трэба ведаць кожнаму беларусу. І, уласна, менавіта пра гэта хацелось бы размаўляць. Спадарня Івонка, чаму гэтая кніга для вас менавіта такая істотная і займае такое важнае месца? Бо гэта вельмі асабіста. Ведаю, што цяжка адказаць, таму што такая цудоўная кніга, па-першае, задаваленне фактычна эстэтычнае, надзвычайна, зробленая абсалютна выдатна. Усё ад перакладу да выбару здымкаў, да друку, да выбару паперы, да ўсё тое, што вы зрабілі, і гэта рабілася ўсё, я не верла пра гэта, ўсё рабілася без мяне, да? Яны здымкі выбіраў Саша, і ты перакладаў, ну, з табою мы, магчыма, крыху гаварылі пра гэта, але без твайго перакладу не было б кнігі. І наогул столькі цудоўных рэчаў было уложана ў гэтую кнігу, што для мяне гэта скарб, фактычна, для мяне скарб. Цяпер я не магу сказаць, што мусіць быць скарбам для вас, безумоўна, залежыць. Але расказвае ў пэўнай меры частку гісторыі нашага народу. Частку гісторыі нашага народу, пра якую шмат людзей не ведаюць. Шмат людзей не ведаюць, што прыйшлося перажыць гэтым хвалям эміграцыі, якія мусілі пакінуць Беларусь не дзеля сваёй волі, а дзеля гэта ж трэба было радавацца. І я некалі, як была, думала, што буду мець больш часу ў жыцці, спадзявалася, што, магчыма, калісьці зраблю журналістычную такую працу, буду хадзіць па людзях і запісваць тое, што яны перажылі ў тым часе. Бо гэта толькі адзін прыклад того, што мы перажылі ў тым часе. У дзяцінстве я перажыла. Былі сотні тысяч людзей, якія гэта перажылі. Гэта, ведаеце, калі расказвалі людзі, якія уцякалі на вазох, і вазы пра лёд, ехалі па лёдзе і тапіліся, таму што вазы праламалі лёды. Ну, столькі людзі перажылі нашыя. І я цешуся, што Рома Пануцевіч, якая была дочкаю нашых прыяцеляў з Беларусі, і якая як студэнтка, нарадзілася ў Амерыцы, як студэнтка прыехала ў Мадрид, і бацькі ёй сказалі, каб абавязкова нас адведала, і што ёй прыйшло ў голову мне сказаць: ідзі, пішы, а я буду пільнаваць дзяцей. Бо тады Гані было 3,5, здаецца, у 65-м. І Паўлінцы было 1,5 года, не ведаю. Адным словом, тады, калі трэба займацца дзецьмі ўвесь час. І яна кожны дзень прыходзіла, так доўга, як мне пісалася. І я кожны дзень выходзіла з гэтага кабінету, з пакою, дзе я закрывалася, каб пісаць, абсалютна п'яная. Таму што першы раз дазволіла сабе перажыць гэтую вайну. Перад тым я нават у кіно не хадзіла, калі была гутарка пра вайне, і моя сяброўка, гэтая, што канчаткова выдала французскую копію. Яна нічога не ведала пра гэта, а мы з ёю былі ў школе шмат гадоў. Але я ніколі пра гэта не гаварыла, не магла. Такое цяжкое гэта было ўсё, што не хацелася ні думаць, ні ўспамінаць, ні... І дзякуючы Роме, канчаткова напісала і адлажыла. І тады, калі моя сяброўка, гэта, якая была са мной у школе, пабачыла гэта запісанае, яна ўзяла, перапісала на камп'ютары і скантактавалася з выдаўцом, і яны выдалі па-французску маленькую версію на мае ўрадзіны. Гэта было таксама 75-е, здаецца, 75-е.
Гэта быў падарак на мне на ўрадзіны, так што таксама была велізарная неспадзеўка. Ну і яна ляжыць, яшчэ ў мяне ёсць некалькі Гэта экземпляраў. версія сёння можна таксама набыць, калі хтосьці жадае па-французску, вось там бачу зараз. Некалькі ёсць. Так, ёсць гэтыя асобнікі таксама, калі хтосьці жадае. Не было выдадзена ў такім маштабе, як гэта, але... Гэта крышку іншае выданне таксама. Ну, Варта, пэўна, сказаць так, Зусім. пра гэта. У чым адрозненне французскай версіі ад Беларускай. беларускай версіі. Канешне, гэта першае беларускае выданне. Аднак, калі мы пачыналі гэта выдаваць, па-першае, Таня не дбае з пэну адразу сказала: слухай, ну гэта 90 дзень народзінаў, цвёрдая вокладка павінна быць. Мяккай вокладкі тут нельга даваць, трэба даваць цвёрдую, а калі будзе цвёрдая вокладка, то трэба яшчэ штосьці туды даць, каб гэта больш салідна выглядала. Падумай. Вось, і таксама я дадаў сюды уступнае слова рэдактара. Цудоўнае. Так. Як мы з вамі наш шлях праходзілі, знаёмства. Я пытаўся любую рэч, так, і я адказвала, так. Толькі не пра ўсё мог напісаць, бо аўтарка часамі мне казала, пра гэта нікому не кажа. Так што у нас са спадарняй Іванка ёсць свае таямніцы ўжо. Вось, але пазней таксама дадалося біяграфічнае эсэ. Яно таксама тут ёсць. Я спрабаваў, каб не забраць месца ў аўтаркі, усё ж такі асвяціць максімальна галоўныя вузлы біяграфіі, і гэтае эсэ, дзякуючы кнізе «Дарога», канешне, вашай, таксама нашым шматлікім размовам з вамі праз Zoom. Атрымалася таксама, яно тут ёсць. Потым ідуць вашы ўспаміны. Дадаліся новыя фотаздымкі, гістарычныя фотаздымкі, архіўныя, плюс фотаздымкі новыя. Гэтых многіх здымкаў ніколі не публікавалі. Ёсць таксама вашыя рысункі, чаго не было ў папярэднім выданні. Тут дададзены фоталетапіс жыцця, які адлюстроўвае, спадзяюся, асноўныя вузлы таксама жыцця біяграфіі. Ну і напрыканцы крышку працаў. Толькі вокладка. Вокладка... Тая самая на французскай версіі тут така. І гэта я пачала была рысаваць успаміны з тых часоў. І тут ёсць вы і ваша бацькі, ваша сям'я. З адных з моментаў, найбольш страшных моментаў нашай гэтай экзоды, калі мы ўжо думалі, што мы сели паміраць, ўжо думалі, што ўжо няма ніякага выхаду, на балоце немцы загружваюцца ў караблі, у нас ні паперкі, ні нічога, нам ніхто не дазваляў гэта зрабіць. Так што і тата, і мама такія цяжкія, мама несла дзіцятка маленькая праз колькі тыдняў, месяц ці 2 месяцы, чумакі на руках. І мы былі такія змучаныя ўсе, што як сели на этой гразі, заснулі, і ўжо канец жыцця было. Мы спадзяваліся не выжыць гэтага. І тады стаўся адзін з цудаў. І гэта якраз, як тут мы сядзелі, так бо спалі. Прыходзіць чалавек і пытаецца нас, колькі вас ёсць. І тата падняў галаву, кажа 5. І зноў заснулі. І тады 10 минут пазней зноў прыходзіць. Не ведаючы той самы ці не, кажа, хадзеце. Узяў і нас завёў на самы перад гэтай велізарнай калейкі 2000 людзей было. Завёў на самы перад, пасадзіў нас на карабель і сказаў: тату, возьмеце шоці на галаву, каб не бачылі, што вы мужчына. І мы так выехалі з тога месца. Спадарня Іванка, увесь час, калі мы з вамі размаўлялі, і потым я працаваў над гэтай кнігай, у мяне было няспыннае ўражанне, што тое, што з вамі адбылося, павінна было адбыцца, і вы павінны былі выйсці з гэтага дзеля нечага яшчэ пазней. Гэта вы вельмі не хацелі ў размовах са мной гэта называць лёсам. Бо я пытаўся, што гэта для вас? Ці гэта лёс? Вы казалі, не, гэта ўсё ж такі лёс, гэта не тое слово. Так, што гэта? Мне выдалася у гэтай ўсёй гісторыі, што я расказваю дзецям, десятак разоў былі, так як гэта, што я вам расказала, папросту цуда. Чаму гэты чалавек прыйшоў? Чаму ён спытаўся, колькі вас? Чаму ён тады, калі было там сапраўды 1000 людзей ратаваліся? Чаму ён забраў і завёз на... Пабачыў бедную сям'ю з малымі дзецьмі, і, магчыма, сэрца забалела, так? Але трэба было, каб ён нас пабачыў, трэба было, каб прыйшоў другі раз, каб узяў нас, каб завёў
перед калейкой. Здається, солдат німецький, не ведаю, не спевне. Цуда пачалося ад вашага нараджэння, бо вы нарадзіліся ў велікодную суботу і 90 дзень народзінаў таксама ўчора быў у велікодную суботу гаспадарства. Гэта цікава, Ці правда? гэта не цуд? Таксама яшчэ я тут хацеў бы узгадаць Алеся Бяляцкага. Ага, так. Бо на новым выданні з'явілася ягонае прозвішча. Алесь Бяляцкі фірмаваў гэтае выданне пасля выхаду з турмы. Я звярнуўся да яго і папрасіў, ці ён бы не звярнуў і не рэкамендаваў, і ён з задавальненнем гэта зрабіў. Прачытай, калі ласка, так прыгожа напісана, што не верыцца. Івонка Сурвіла, мастачка і перакладчыца, грамадская дзеячка і палітык, дачка беларускага народу, захавальніца святых запаветаў БНР. На яе плячах трымаецца беларуская ідэя, яна ўзвышае беларускі дух, яна жывіць нашу веру у лепшую будучыню Беларусі. Алесь Бяляцкі, лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру. Я думаю, што большага падарку не можна сабе ўявіць, правда, большай прыемнасці за іх пачуць гэта ад Алесі. Так, і сама тэма гэтай кнігі, па сутнасці, тое, што я пішу у уводзінах да гэтай кнігі, безумоўна, дзіця на вайне – гэта не новая тэма, але для вас гэта персанальная тэма. І ў беларускай літаратуры, канешне ж, яна не новая, бо гэта страшная тэма, жахлівая тэма. Але ў сённяшніх рэаліях гэтая тэма, калі ідзе вайна ва ўкраіне, калі ідуць войны ў іншых краінах, як гэтая тэма гучыць для вас сёння? Страшэнна мне баліць сэрца, глядзячы, што робіцца. Проста не верыцца, не магу дараваць гэтым людзям Пуціну. Цяжка называць людзьмі. Людзьмі нават называць іх не можна. Так, не буду гаварыць, што я прайдую. Але уявіце сабе, бамбіць прыватныя нармальныя будынкі, дзе жывуць дзеці, дзе жывуць сем'і, дзе жывуць прыватныя асобы, не маюць нічога супольнага з вайной, з этой. Толькі што ўкраінцы, каб знішчыць народ, каб давесці, каб паставіць народ на калені. Для мяне гэта незноснае, ну і асабліва. Кожны раз, калі бачу дзіцё, таксама у Газа, іншым, кожны раз, калі бачу дзіцё, якое пацярпела, ну папросту плакаць хочацца. Адчуваю, вяртаецца гэта ўсё. Адчуваю гэта так моцна. Я, напрыклад, не ведаю, што зрабіла б, каб свет некім спосабам перавярнуўся, каб перасталі ваяваць. Ну, не можна сабе гэта. Што мы можам зрабіць? Нічто не можна зрабіць, там свет заўсёды ваяваў ад самага пачатку, правда? Але так хацелася б, каб прынамсі, калі ваююць, каб ваявалі дзесьці збоку, каб не забівалі дзяцей і прыватных людзей, і цывільных людзей. Гэта вельмі цяжка перажываць. Таксама ў адной з нашых размоваў я заўсёды уважліва вас слухаў і натаваў сабе тое, што гэта выкарыстаю абавязкова ў кніжцы, гэта абавязкова дзесьці пойдзе ў нейкім месцы біяграфіі і так далей. І ў адной нашай з гутарак вы сказалі тую фразу, якую я ўзяў у якасці эпіграфа. Маё жыццё мела сэнс дзеля маёй беларускасці. Гэта тое, што адразу была такая чырвоная лямпачка. Гэта будзе эпіграф да гэтай кнігі. Я яшчэ не ведаю, што будзе далей, але гэта дакладна будзе эпіграф у гэтай кнізе. А што для вас гэтая беларускасць? Ведаеце, я таму што нарадзілася ў суботу, вялікую суботу. Маю ўражанне, што нарадзілася з генамі, якія насіла ўсё жыццё. Я ніколі не чувала сябе іначай як беларускай, у якіх краінах не была, якую бы працу не рабіла, якою моваю не рабіла. Я быў момент, калі ведала 9 моваў. Так што мне мовы не былі праблемай. Магла б чуцца ўсюды добра. Але ніколі не чулася іначай як беларускай, толькі як беларускай. І цэлы час мела гэта, і я не ведаю, чи гэта таксама беларуская характарыстыка. Вельмі не люблю несправядлівасці. І мне выдавалася, што Беларусь нашая так несправядліва трактуецца светам, нашымі суседзямі, што так несправядліва, што наш усходні сусед усё
праз усю гісторыю нас здзекаваўся над намі, што заўсёды трэба было бараніцца супраць яго. І я часам казала ў маіх дакладах, што шкада, што нашыя князі, што не прыйшло ім у голову тое, што прыйшло ў голову кітайцам пабудаваць мур між Беларусю і Украінай. Можа, тады вы маглі б жыць. Гэтымі словамі я завяршаю уласна вашу біяграфію. Вось. Так што гэтыя словы таксама я вельмі уважліва пачуў. Калі вы узгадалі пра усходняга суседа, то гледзячы на нашу гісторыю, на знішчэнне нашых людзей, на знішчэнне нашай культуры, нашай мовы, што тычыцца увогуле Крамля і дзейнасці Крамля, што яшчэ трэба зрабіць, каб беларусы ўрэшце зразумелі, што гэта небяспечна, бо па сутнасці тлумачыць і ўвесь час сказаць не мае ніякага хіба сэнсу. Што яшчэ павінна адбыцца? Ёсць, на маю думку, ёсць некалькі рэчаў, якія нам часам не хапае. Гэта пачуццё нацыянальнай еднасці. Беларусы вельмі разумны народ. Разумны, працавіты, увесь час. І нават у тым, што крытыкуе адзін другога ўвесь час, усе крытыкуюць адзін другіх, правда? Нават гэта сведчыць аб розуме гэтых людзей, розуме людзей. Нормальна, калі чалавек нічога не думае, нічым, нікога не крытыкуе, нічога, ну, які, я не ведаю, як называць, але без ніякіх вялікіх амбіцыяў, так? Людзі крытыкуюць, на жаль, як крытыкуюць заміж крытыкаваць у згодзе і пасля збірацца разам і дыскутаваць гэта, пакуль не дойдуць да якой-небудзь згоды, каб нешта зрабіць разам. Гэта тое, што пачуццё гэтае... Між іншым, я пазнала пачуццё гэтае нацыянальнай еднасці, калі выбіралі ў Францыі, у 82 годзе, здаецца, выбіралі, быў Ле Пен, такі страшэнны чалавек, і Шірак. І Ле Пен, і тады была таксама вельмі моцная сацыялістычная партыя. Французы заўсёды былі сацыялістамі вельмі моцна, вельмі левыя былі. І ведаеце, тады, каб не дазволіць Ле Пену выйсці наперад, 82% галасоў у Францыі было за Шірака. 82%. Это амаль уся краіна галасавала за чалавека, каб не дапусціць злачынца да ўраду. Мне гэта тады так моцна ўразіла і заўсёды думалася, чаму нашыя беларусы не разумеюць гэтага, што калі б усе разам працавалі, кожны раз, калі хтосьці мае якую-небудзь ідэю, каб збіраліся, дыскутавалі яе, уважалі, што яна вартая ўвагі і працавалі над ёю, толькі нехта пачне выказваць ідэі альбо штосьці, ўжо нехта крытыкуе, ўжо нехта кажа, што нешта што-то неправільна, так? Ну, я думаю, што это ў вялікай меры дзякуючы фактычна нашай інтэлігенцыі, это факт. То больш еднасці патрэбна. Большая еднасць это найважнейшае. І такое пачуццё еднасці краіне. Еднасць не толькі між людзьмі, між сабою, але таксама еднасць гэтая прыналежнасць гэтай зямлі. Еднасць на гэтай зямлі. Так? Каб мы гэта адчувалі ўсе і каб думалі, скажем, выязджаю гутарка, а што мне з гэтага? Каб так гаварылі, а што Беларусі з гэтага? Каб так людзі думалі і гаварылі, мне здаецца, мы ўжо далей зайшлі. Таксама у кнізе, у эпіграфу, і ў арыгінале, і ў беларускай версіі гэта кніга прысвечаная вашым бацькам. І для мяне таксама, калі я глядзеў на тое, як яны захоўваліся і што з імі адбывалася, як яны ратавалі вас, то гэта такі прыклад прысвячэння. Абсалютны прыклад прысвячэння, ахвярнасці самых сябе, сваім дзецям, сваёй сям'і і пэўнай вартасці. З прыемнасцю раскажу пра бацькоў. Мы фактычна, бацькі мае, маладая пара, 30 пару гадоў, мелі 3 маленькіх дзяцей, апошняя мела 8 месяцаў. Як надыходзілі бальшавікі, былі 3 гадзіны, былі ўжо ў Менску. Тата не адважыўся браць дзяцей і уцякаць.
И он был осужден на 5 годов в Сибирь, был готовый, что повезуть у Сибирь, але что принаймні сім'я вирятується з дядами у Засулі, у вёсці, так. И он пошел побачить на станцию, где Збаранович, все наши приятели Збаранович уже были на тягнику, на товарном тягнику. Побачив гэта, прийшов до хати. Та раніця і було, я пам'ятаю ту раніцю, пам'ятаю, яке шире небо було, все це пам'ятаю. І мамі каже, ну, починає наших приятелів вже в тягнику. І мама каже, и мы не застанемся, мы поедем. Это мама такое сказала. И тогда за 5 минут, то, что могли взять за 5 минут, побегли на станцию. Наши щебры в этом товарном вагоне сдали нам место. Я сидела на берегу так, у дверях товарного вагону, и болтались мои ноги. Так? До той ступени опошнее мы влезли. Так? И от того часу, весь час, мои батьки, мой тата, все робили, как вырятовать семью. Вырятовать семью. И это было тяжко от самого початку. И у Кенигсбергу, и у Баура, где працевали, и пошла, як вибралися, уже як надходили знову большевики, як вибралися у те подорожжя, яке я описую. Я думаю, що не було шмат молодих батьків, які несли з собою маленьке дитятко і вели 2 дітей малих, як утечі від цього нещастя. Люди не давали, навіть не могли собі уявити цієї можливості. Мої батьки вельми, моя мама була віруюча, вельми шмат молилася. І мой тата вірив, що ми осягнемо, що дойдемо. Чомусь навіть снив про це. Снив про Західну Європу. Так що він йшов наперед, так? Але гэта я ўсе разы, калі, што я описываю тут падчас дарогі, колькі разоў мы маглі б загінуць. Не ведаючы, які прыклад даць, але, ну, хоць бы такі прыклад. Ішлі, беглі на... Як пачынаю расказваць адно, ты прыпынаецца другое, да? Бегли уздовж мора, 25 километров, дети малые. Нас летали советские самолеты и стреляли в нас. Мы только одни были там бегли, так. Бо все іншие зробили себе дюрки у бережі, ховалися от стрелу, так. А тата і з дітьми бігли уздовж мора. І прийшов момент, коли була рака, треба було скерувати у середину, у лес такий, так. И раптовно дети уже больше не могли. Вы знаете себе, малые дети, 7 годов, 8 годов. И тогда мы, мама каже, я пойду, там у хаті было некое светло, так, у некой хаті. Пойду побачу, чи нас упустить переночевать на веранде. И она пошла в эту хату, а мы, так как тогда над морем, упали и заснули. Ну, такие змушенные были, да. И мама выходит, каже, люди дозволили нам почти поспать там. Нема Леника. Мой братик пропал. Нема братика. Черная ночь. Далеко видать огонь войны. Так, де пожари. Нічого не бачиш, нічого. І раптовно мама була така, вельми висказувала свої почуття, уплачна. Іде чоловік и питается нас, по этой дороге, по этой, где мы плакали. Иде и питается, чи вы часом не згубили хлопчика малого? Не, дитя малое. Я, каже, ідучи, бачив дитя, яке стояло, обнімало дерева, сплючи. Откуда ти чоловік взявся? Невідомо. Чому мой брат обняв дерева, это ідучи у сні? У сні ідучи, так? І чекав, поки тата його прийде забрати. Ну, ведаєте, це один з тих чудов, які ми пережили. І це було і таких чудов, як ти. Я бачу, що бідний Олесь, що тяжко слухати це. Вельми, я не могла про це думати, вельми довго про це всі речі. Вельми тяжко було. Але таких було ще шмат разів. І навіть опошній раз, коли мы ехали уже на кораблі у Данию,
улезли на гэты расказаць, як улезли на карабель. Можна прачытаць таксама. Гэта можна прачытаць. Бо гэта гісторыя ёсць у кнізе. Так. Безумоўна, гэта захочваю набываць і чытаць таксама гэтай гісторыі. Тут яшчэ адзін момант, які я ўзяў таксама з вашай кнігі «Дарога» у якасці эпіграфа. Бо з аднаго боку вы пакідаеце Беларусь, але Беларусь ніколі не пакідае вас. Яна заўсёды... Я праз бацькоў хацела расказаць. Так, крышку праз бацькоў, так. Окей. Беларусь, па-першае, наша сям'я, мае бацькі былі вельмі беларускія. Хочу сказаць прыклад, што мама несла дзіцятка на руках, мела сваю нармальную торбу, такую, як усе жаночую торбу, і ў гэтай торбе мела іхнія школьныя дыпломы, некалькі здымкаў і кнігу гісторыі Беларусі. Самы галоўны скарб. Гэта скарб наш быў. Тысячы кіламетраў у торбе пад абстрэламі. Праз... Гэта абсалютна жахі. Вы гэта ўсё прачытаеце ў кнізе, гэта ўсё апісана. У торбе гэта кніга ёсць у вас. Ёсць у мяне. Мае бацькі яе мелі яшчэ ў Францыі, я яе ўзяла. Па гэтай кнізе вас тата вучыў беларускай мове. І прыехалі мы ў Данію, і мы папаліся ўжо трэці лагер, здаецца, дзе мы былі бежанскія лагеры. І тады нам давалі па 5 кронаў на тыдзень, на розныя такія выдаткі, а рэшта жылі, не працаваў ніхто. Ну, такое, у лагеры бежанскім не такое цікавае было. Тата адразу ўзяў ту кнігу і кожную раніцу дыктаваў бачынкі гэтай кнігі. Так што мы вучыліся разам і беларускую мову, і беларускую гісторыю. І я памятаю, нават як я захаплялася сынам Рагнеды, які сваю шабляю пайшоў параніць матку, так? Мне так надалася, тата, намалюй мне гэта. І тата мне рисаваў гэты рисунак, дзе хлопчык з шабляю стаіць і бароніць матку. Гэта мы вучыліся ўжо ў Даніі ў гэтым лагеры, так? Пасля гэтага тата, усе беларусы, што жылі ў Даніі, сабраліся кругом нас неяк. Тата быў такі. І тым болей, што патрабавалі тату, таму што некаторыя беларусы былі Савецкага Саюзу, і быў дагавор між Савецкім Саюзам і Ангельшчынаю, што Ангельшчына будзе выдаваць людзей Савецкага Саюзу ў Савецкі Саюз. А ўсе тыя людзі прайшлі праз гэта ўсе, па ўсё тае гора, што мы прайшлі, так? І тата тады неяк, яму ўдалося, і гэта таксама было свайго роду цуд, дагаварыцца з данскай паліцыяй, з тымі людзьмі, якія мусілі іх браць, лавіць і высылаць у Савецкі Саюз, каб беларусаў не высылалі. І гэтая паліцыя сталася яго найлепшымі прыяцелямі. Яны сапраўды слухалі тату як сябру. Нават пасля, як мы былі ўжо ў Францыі, шэф гэтай паліцыі прыязджаў нас адведаць. Так, каб вам сказаць, такое было павага. Такая павага была. І тата выратаваў, якіх, Боже, мне на маю думку, які 30 чалавек так ад ссылкі мусовай у Савецкі Саюз. Так што тата заўсёды гэтым займаўся. Памятаю, і рабі... у мяне ў хаце ёсць... Гэта вам раскажу. У мяне ў хаце ёсць... У хаце ў мяне ёсць такая хатка, зробленая з картону, пакрытая саломаю, як беларуская хатка, так? Стаіць на... Я купіла плексіглас, так, пакрыць, каб яе параніць. І гэтую хатку ён зрабіў пасля того, як медсястра ў лагеры у другім, дзе мы былі ў Бремесвольд, выратавала майго браціка, якога, там прачытайце гэта, які не мог хадзіць, мама насіла 7 гадоў, перахварэў тыфус і быў вельмі ў дрэнным стане. І гэтая медсястра ім займалася як ніхто, як ангел, сапраўды, це був наш ангел такі. І як пасля, як ми в'їхали ў іншы лагер, яна захавала контакти з нами, приводила нам цацки на каляды, ось этого, там де Гедві. Яна сталася, яна померла ў 60-м годзе, і я до яе смерці яна была для мене як сваёю. Да? І як ми переїхали ў іншы лагер, дык мы ж нічога не мелі. Не бачылі тата здымка, дзе мы сядзім, гэта здымка з лагеру, дзе я і Лёнік такія бедныя людзі. Я доўга не магла на тую здымку глядзець, знаеце, дзе гэта было така з тым лагеры, дзе Лёнік быў хворы. І тата
прыйшло тады ў галаву зрабіць гэтую хатку для яе. Хатка гэта, я знаю, з картоны, беларуская хатка, выглядае як беларуская хатка з картоны. Там усярэдзіне нават ёсць мэблі, і стол, і талеркі, і ўсё, што хочаце, такая велічынёю, пакрытая саломаю, можна адчыніць дзверы. Ну, так, і ён яе даў падарак для гэтай медсестры. Я ў 2002 годзе паехала адведаваць, а тая медсестра мяне фактычна як адаптавалі, бо я ўсю яе сям'ю ведала, яны былі велізарная сям'я. І мяне запрасілі былі это я ўжо ў 2000 годзе паехала ў Данію адведаць іх і прыносяць мне гэтую хатку татавую. Гэта было ўжо колькі гадоў, 2000, это было 60 гадоў. Так? Хавалі, і моя, і гэтая тата Гедвік ўжо была памёршай, так? Так што яны яе хавалі, сям'я яе ведла вартасць яе і хавала яе, так? І я была такая расчуленая, усяк прыязджаю да хаты, яны ўлажылі ў скрыню і мне яе прыслалі. І гэту хатку можна пабачыць у маёй хаце стаіць. Калі пусціць Федарыні Лівонка пабачыць гэту хатку, то можна таксама яе паглядзець. Мы зрэшты днямі сустракаліся і тлумачылі таксама унучцы Шарлот, што такое беларуская хатка. Вось яна, калі ласка, наяўны прыклад можна проста ўзяць і пабачыць. Зрэшты таксама у вашай кнізе гэты адзін з такіх эпіграфаў з кнігі «Дарога» пра самыя шчаслівыя моманты ў вашым жыцці. І адзін самы шчаслівы момант у вашым жыцці тут перад намі, гэта ваша дачка Ганя. Вітаем тут з намі. І вы пра гэта пішаце ў дарозе і кажаце, што другі такі самы падобны шчаслівы момант быў, калі самалёт прызямліўся ў Беларусі, і калі вы нарэшце змаглі вярнуцца на беларускую зямлю. Я ў 92 годзе першы раз змагла паехаць у Беларусь на канферэнцыю «Свет пасля Чарнобыля». І памятаю, як мы, як ляцеў самалёт з Франкфурта ў Менск, і як пачаў сядаць у Менску, я адчула тое, і дзеля гэта прыпомніла, як нарадзіла была ўжо Ганю. І я была та яшчэ заспаўшы, бо вельмі цяжкія роды былі. І мой муж сядзеў каля мяне і чакаў, каб мне сказаць, што мы маем цудоўную дзяўчынку. І як ён мне это сказаў, такое шчасце было, што не можете сабе ўведзець. Сядаючы ў Менску, я гэта адчула. Я это 2 разы ў жыцці такое шчасце адчула. І між іншым цікава, што моя Паўлінка, як яна ездзіла ў Беларусь, сказала, што як яна прызямлілася, яна была 9 месяцаў, пісала сваю тэзу дакторскую ў Беларусі, сказала, як прызямлілася ў Менску, першы раз адчула сябе дома. Ну, уявіце сабе гэта. Нарадзілася ў Гішпаніі, жыла у Канадзе, у Амерыцы, рабіла сваю тэзу, вучылася ў Амерыцы. Прыехаўшы ў Менск, адчула сябе дома. Нешта ў генах ёсць, я думаю, нешта ёсць, чаго цяжка сабе вытлумачыць, правда? Гэта любоў да краіны, дзеля гэта я пра гэта пішу. І нагул, каб я не была, дзе б я не жыла, заўсёды часткай мяне была беларускасць. Заўсёды. І каб не было той беларускасці, чым я была? Я жыла ў столькі краінах, працавала ў столькі мовах і так далей. Як я сябе адчула, я сабе не магу уявіць. А так я заўсёды была сама сабою. Але заўсёды праз гэтыя гады Беларусь была у пэўным уяўленні, калі вы нарэшце туды трапілі. Ці чаканне і рэчаіснасць супалі? Ведаеце, я тады была... Одно расчараванне вялікае было. Гэта як на канферэнцыі прамовы, усе даклады былі па-расейску. А я па-расейску не ўмею, ніколі не вучылася і не хацела вучыцца, так? Мусіла слухаць даклады ў перакладзе на нямецкую мову. Гэта мяне страшэнна праняло. І пасля мы на паслязаўтра пайшлі да Шушкевіча, а тыя дэлегаты пайшлі адведаць Шушкевіча, і ён устае і пачынае нам гаварыць, прамаўляць па-расейску. І я тады падняла руку, стала і кажу: «Гаспадар прэзідэнт, я беларуска з Канады, я па-расейску не разумею. Чы вы маглі б гаварыць па-беларуску?» І ён пачаў гаварыць па-беларуску. Ад того моменту ён ніколі не гаварыў па-расейску з намі. І гэта мяне вельмі праняло была, гэта расейская мова. Вельмі. І
другое, апрача гэта, завезлі, было усе людзі, дзякуй. Людзі былі цудоўныя, усе гасцінныя, надзвычайныя, усе. Завезлі пабачыць маю дзедавую хату ў Засулле. Яна ўжо была бедненькая, такая хатка стаяла, і там жыў нейкі калхозік стары. Так што того, што я памятала, не бачыла, так? Але вось гэтую гісторыю таксама ў Беларусі ў вёсцы раскажыце, калі ласка, ўсім пра Сымона Музыку. Пра Сымона Музыку. Гэта... Окей, але гэта ў Даніі. Калі вы паехалі ў Беларусі, сустрэлі дзеда, які яшчэ вучыў вашага мужа? Не муж. Майго мужа. Але гэта не Сымона Музыка, дзеля гэта я не магла припомніць. Гэта Курган. Курган, выбачаюсь. Тады я хацела абавязкова адведаць месца, адкуль паходзіў мой муж з Смаргоншчыны. І людзі, і мы ехалі туды шукаць, і на Калажодзішкаў. Яны мелі хутар Калажодзішкаў, і называўся Мельт, адзіна, што ведалі. І нехта нам сказаў, Жодзішка, што едце тудею, пераедце ты мост, і едце ўздоўж рачкі, даедзеце туды. І мы едзем, і нема нічого. Адзін разваленая хата стаіць. Напэўна, гэтая хата. І так далей. Але я ўсё казала, але яшчэ крышку пад'едзем. І раптоўна бачу, велізарны дуб стаіць. Велізарны. І Янка вельмі часта гаварыў пра гэты дуб. Так што трэба 5 асобок, каб яго абняць. І я кажу, тутака, гэта мусіць быць тутака. І мы пайшлі, там спаткалі некага чалавека, пытаемся пра прозвішча, ён кажа, тамака яшчэ жывуць старенькія тамак. І мы пайшлі ў тую хату, і там жыў 94-гадовы дзядзька майго мужа, з жонкай, абое жылі у страшэнных умовах. Нас пачаставалі рыбкаю маленькую, якую лавілі у вялі, інша нічога не мелі, сухой рыбкай, так? І мы пачалі гаварыць, і я кажу, і хто ёсць дзядзька Эдзік? То ён кажа, я. А я кажу, що це ви вчили майго мужа гаварыць Курган, якому было 4 гады. Ставлялі на стол, і ён на столе ў 4 гады не мог «Р» выгаварваць, казаў, «Л» заміж «Р», так? Ад пачатку да канца гаварыў Курган. І ён усё жыццё гаварыў, на памяць ведаў Курган. Пачынае мой дзядзька Эдзік гаварыць Курган. У 94 гады ад пачатку да канца. Это такое велизарное счастье было, не можете, не верилось, так? Власне, про вашего мужа, про Янку Сурвилу, мы с вами в 2004 году были all Челси разом. Были разом. Были на ягоной могиле, и на могиле написаны слова «Мой родный кут, як ты мне милый, забыть себе не мое сила». Вы мне у размове говорили про то, что две головные речи в жизни – Янка и Беларусь. Лепш не можешь скоротить, да? Каханье – это две речи. Да. Беларусь все життя було часткою моєго і прийняття, і кохання, і любові, і мистецтва білоруського, і все то, и что батьки рассказывали про Беларусь, батьки нам рассказывали, что это идеальная краина, люди такие щедрые, что когда кто-то ехал по дороге и хотел не имел где переспать, и шел в первую хату, его пущали, он там спал. Ну, были такие идеальные, что фактически замоцно идеальные. Як у Канаде, приблизно, белорусы. Дык вось. А Янка так само был, мне здаецца, что у пэўнай меры як бы суджаны, тому что спаткаліся мы з ім зусім прыпадкова на беларускай канферэнцыі, якая называлася Сусветны з'езд беларускай эміграцыі. Ён тады прыехаў, заміж ехаць, як усе іншыя людзі з лагераў ехалі ў Амерыку, ён прыехаў у Францыю, бо хацеў вучыцца. І ён працаваў, яго паслалі
столовый, где вырабатывали столь червоный, червоную столь, ты, не, столярный, чекай, як это... Червоне триво, чи що? Что железо, якого робить иноксидан. Это что? Нержавейка. Что? Сталь? Нержавейка. Ці що Сталь. нержавейка? Сталь. Сталь? І он там працаваў цэлы год. Усё гэта чакаючы, пакуль яму дадуць дазвол ехаць у Парыж вучыцца. Як спрацаваў год, яму сказалі: мы вас не прывезлі ў Францыю, каб вучыцца, мы прывезлі, каб вы працавалі. І не далі яму дазволу. Тады ён кінуў гэтую працу, прыехаў у Парыж, і ён тады жыў у тым самым будынку, дзе мы жылі, там акала быў такі стары гатэль, дзе жыло шмат мігрантаў розных. І ён быў вельмі добрым сябрам майго таты. І стаўся, і я яго пабачыла першы раз, як ён прыязджаў яшчэ з той сталярні на з'езд беларусаў, сусветны з'езд беларусаў. Я тады, это заўсёды была, я заўсёды была часткай усяго, так што я была ў беларускім касцюме, дзяўчынка малая, прышпільвала людзям сцяжкі беларускія, каб яны палажылі пару грошаў у талерку, каб можна заплаціць за выдаткі, звязаныя з з'ездам, да? Ну, я гэта стаяла і прышпільвала гэтыя сцяжкі. Прыходзіць я, і кожны клаў пару франкаў. Прыходзіць Янка, а Янка быў такі ганаровы, такі прыгожа адзяваўся, і вельмі быў шчодры, вельмі шчодры, заўсёды. Прыходзіць, і я яму прышпільваю гэты сцяжок, а ён бярэ кашалок і бярэ больш месячны заробатак ад майго таты, так? Кладзе на талерку. Я гляджу, памыліўся чалавек, пабегла за ім. Казаць: вы, мусіць, памыліліся, вы палажылі тут зашмат грошай. А ён мне кажа: не памыліўся. Ведаць, як ён прыехаў год пасля прыехаў у Парыж, дык я на яго ўжо іншымі вачыма глядзела, таму што я ведала, што ён такі самы, так цяжка працаваў, як усе. Такі бедны быў, як усе, што не мог дабіцца ўніверсітэт, каб вучыцца. І што ён меў шчодра даць столькі грошай на гэтую канферэнцыю. Я захапілася ім тады, і ад того часу я заўсёды мела для яго спецыяльныя пачуцці, і ў 17 гадоў мы дагаварыліся, што пажэнімся. Вось. Было там вельмі шмат цікавых гісторыяў, але пра гэта мы не будзем распавядаць пакуль што. Вось, і таксама Янка мусіў чакаць, пакуль вы атрымаеце адукацыю, бо была Сарбона, была спачатку мастацкая школа, але трэба было атрымаць яшчэ адукацыю іншую, каб проста з чагосьці жыць, і была Сарбона. Потым было беларускае радыё ў Гішпаніі, якое вы рабілі разам таксама. Ну і потым, канешне ж, Канада, фонд «Дзеці Чарнобыля». І менавіта Янка сказаў адны са сваіх апошніх словаў, што беражыце галоўны скарб. Гэта рада БНР. Янка быў ужо, это было між больш, я памятаю, 3 чэрвеня, это было десь каля 20 травеня. Прыехалі Рагуля, вы, магчыма, чулі пра Рагулю, так? Доктор Барыс Рагуля і Ганько. Прыехалі яго адведаць, зусім хвара. І яны сядзелі каля яго і гаварылі. І я, праходзячы, пачула, што Янка ім кажа: вы беражэце БНР, гэта найбольшы скарб нашага народу, беларускага народу. Я это пачула, і на гэтым, подумала, што ён мне так ніколі не казаў, так, каб я берагла Беларусь. Але 3 месяцы пазней была сесія рады. І я паехала на гэтую сесію толькі таму, каб не выбралі якога-небудзь негоднага чалавека. І выбралі вельмі годнага. Але мне нават у галаву, я ж была ў жалобе, была такая, так выглядала страшэнна ўсё. І неяк сталася, што раптоўна на 56 асобаў, якія галасавалі, на 58, 56 галасавалі за мяне. А я не хацела, я адмаўлялася, пакуль я сказала: галасуйце, пабачым, што будзе, так? Як пабачыла, што 50 асобаў за мяне галасавала, то не выпадала, правда, казаць, што не.
І ви апынуліся таксама першая жанчына, Ну так, прэзідэнтка, першая жанчына, фактычна так. старшыня. Сёння жанчынай у палітыцы ўжо мы не надта здзіўляемся, але на той момант, наколькі гэта было складана, і наколькі ўвогуле гэта быў такі складаны шлях мужчынаў вакол пераконваць. Вы ведаеце, што ў 43-м годзе, як паміраў Захарка, ён хацеў перадаць мандат Ларысе Геніш. Не перадаў яго, таму што яна жанчына. І ён ёй сказаў, што табе гэты належыцца гэты мандат. Я табе хацеў бы перадаць, але не магу перадаць, таму што ты жанчына. Вы ведаеце сабе? Это ў 43-м годзе было. Так што это вялікая рэч, што мяне выбралі, правда? Дякую вялікі. Хацеў бы запытацца менавіта пра раду БНР, бо гэта вельмі важна для вас і для ўсіх нас таксама, для нашай гісторыі. Чаму, уласна, мы павінны казаць, што гэта важна? Чаму важна? Таму што юрыдычна гэта адзіная установа, якая вынесла юрыдычную легітымнасць беларускага ўраду. Так? Калі напалі бальшавікі і выгналі наш парламент, наш Верховны Савет і наш урад з Беларусі, яны былі легітымныя ўлады Беларусі. Значыць, яны вывезлі з сабой, так як усе народы, як усе урады на чужыне, легітымнае права прадстаўляць Беларусь. І мы гэта захоўваем, мы ўжо вважаем сябе пераемнікамі гэтага легітымнага права, юрыдычна легітымнага права. Это значыць, калі былі якія-небудзь цяжкасці юрыдычныя, мы можам змагацца за гэта. Бо мы гэта гэта дзяржым у нашых руках, нясём гэта. Усе 106 гадоў цяперака. І дзеля гэтага наша сітуацыя, напрыклад, сітуацыя, сітуацыя Святланы іншая, не можна параўноўваць Святлану Ціхановскую і нашу сітуацыю. Мы фактычна ёсць юрыдычная установа, якая у сваіх руках мае легітымнае права дамагацца узяць у свае рукі ўрад беларускі. Калі б гэта здарылася, мы тады паводле нашага статуту мусім гэты наш мандат, які мы нясём 106 гадоў, перадаць легітымна выбранаму, дэмакратычна выбранаму, легітымна выбранаму ўраду ў Беларусі. І яна, Святлана, уважаецца такой. Яна цяперака уважаецца, як, хаця Лукашенко спаліў усе бюлетэні, так што няма доказу. Але доказы ёсць тое, што людзі казалі, што і так далей. Так што яна фактычна, каб яна была, каб яе выбралі ў Беларусі, так я ёй перадала мой мандат. Да? Але мусім чакаць, пакуль не будуць вольныя выбары ў Беларусі, пакуль не дэмакратычныя вольныя, і пакуль не будзе некая гарантія, што незалежнасць Беларусі што Беларусь застанецца незалежнай. Гэта адзін з у нашым статуце ўсюды запісана, што не толькі выбары гэтыя важныя, а таксама гэтая гарантія, што Беларусь не страціць больш сваёй незалежнасці. Тады мы перадаём без ніякіх праблемаў наш мандат, і на гэтым канец Рады БНР. Не трымаецца Іванка Сурвіла за ўладу. Найбольшае маё шчасце было перадаць гэты мандат. Найбольшае шчасце. Это фактычна маё мроя, маё жаданне. Але пакуль што яшчэ выглядае, што цяжка зоме пару гадоў, і я ўжо вечна не буду старшынёй рады, так што будуць выбары, выберуць кагось другого, і будзе прадаўжацца, пакуль не будзе рада здольная здаць свой мандат беларускаму ўраду.
гаспадарства я бачу таксама, што многія панабывалі кнігі, хтосьці ўжо актыўна праглядаў, пачаў чытаць нават і так далей, хтосьці, магчыма, ўжо прачытаў. І, верагодна, ёсць некаторыя пытанні у вас таксама. Можна, безумоўна, сёння будзе і падпісаць гэтыя ўсе кнігі, аўтарка з задавальненнем падпіша, канешне ж. А ці штосьці хацелі б запытаць таксама ўжо тут і цяпер? Гістарычны момант. Іншых 90-х народзінаў ўжо не будзе, будуць іншыя народзіны. Калі ласка. Пытанне такое не складана, але мне вельмі цікава. Пілкін з Берегу і гэтак далей. Вось ваш бацька, ён ведаў мову шмат, ён ведаў нямецкую мову. Ці бацька ведаў мову? Які вось праходзіў той чалавек і сказаў, вось ці не варта цуд. На якіх мовах там вось як вы ішлі па гэтай краіне адну за адной? Мае бацькі былі былі адукаваныя. Значыць, тата скончыў тэхнічную школу ў Вільні, і там мусілі браць некую мову, і, здаецца, бралі нямецкую мову, здаецца. І мама скончыла гандлёвую школу ў Баранавічах. Так што таксама мовы былі. Так што яны крышку ведалі. Так што, як мы былі ў Нямецчыне, яны маглі галоўнае зразумець. Але мовы сапраўды не ведалі. Так што гэта памагло ім, што яны нешта крыху ведалі, каб магчы зразумець тое, што ім гавораць. І гэта было таксама свайго роду. Гэта цудоўна, што это сталася, так, што яны маглі зразумець да чалавека, і што гаварылі некую мову, якая для іх была зразумела. Я дакладна гэта не памятаю. Я навучылася першую мову беларускую ў Беларусі ў 8 гадоў. Другую мову навучылася нямецкую ў Даніі, таму што ў Даніі усе уцекачы між сабою гаварылі па-нямецку, бо іначай данскай не ведалі. І хутка пазней я пачала вучыцца данскую, навучыла данскую, дзякуючы расказаць. Мы жылі ў лагері ў Скотсбург на поўнач ад Копенгагі. І я памятаю, моя мама нас пускала на зрабіць дзяцей. Не баялася, што пасля вайны нічога не баялася мама. І я пайшла па вуліцы і прыйшла да некай крамы. І там крама такая цудоўная, супраць санаторії для багатых людзей. Там парфумы, лялячкі, розныя ўсё. Я стала і гляджу на гэта, я ж ніколі гэта не бачыла падчас вайны, гляджу на гэта. І выходзіць жанчына, якая займалася крамаю, кіравала крамаю, і мяне пытаецца па-данску, чи мне падабаецца щось такое. А я і па-нямецку кажу, я не разумею, што вы гаворыце. Вона каже, а ти хочеш навчитися? Я кажу, так. Вона каже, приходь кожен день після обіду до мене в краму, і я буду тобі давати данські лекції. І за пару місяців приїхала до її відвідати її мама. Старенька я, як ви бачили на знімці, де я стою в білоруському костюмі. Приїхала відвідати мама, і тоді моя жінка попросила її, щоб вона мене взяла з собою, бо ще був час мене послати за місяць на вёсцы, там, где можно говорить, у данскую школу. И другий месяц узяли з Копенгаги. Яны тады у Копенгазе люди довольно тяжко жили, это сразу после войны было, да? Тады взяли девчонку до себе, каб мне было с кем говорить, каб хутчэй навучыцца мову. Як я вернулася за 2 месяцы до хаты, то я уже белорусской не умела, уже по-данску говорила, так. Дык вось. И я чаму гэта рассказываю? Пра мову бацькоў. Так што бацькі фактычна ні па-данску ніколі не навучыліся. Па-французску, як мы будавалі хату ў Францыі, я недзе расказваю маю, то я мусіла заўсёды быць перакладчыкам, заўсёды ездзіла з татам, каб... І ўсе беларусы, што выехалі з Францыі ў Амерыку, то я выпаўняла іхнія паперы. Цэлае жыццё была ўжо перакладчыцай такой, што беларусы, шмат беларусаў добра мову не ведалі, яны не цікавіліся, не было патрэбы. Це была патрэба, але на працу, якую нарабілі, маглі рабіць з тым, што не ведалі. Так што мае бацькі за добра мову не ведалі, але пражылі бацькі
Tata памёр у 77-м, а мама ў 94-м у Францыі. Ну і дастаткова гаварылі, каб жыць там, але каб сказаць, што вельмі добра ведалі, не ведалі. Але мне так папалася у маім веку, я вам это кажу маладым, асабліва маладым людзям, калі маеце магчымасць, вашае дзіцё вучылася мовы чужыя у 6 гадоў, рабіце ўсё магчымае, каб навучыць. Так лёгка ідзе. Так лёгка навучыцца мову чужую ў 6 гадоў. І так, хай Вера і Арына хай гэта пачуюць. Хай іншыя мовы, не толькі беларускую, яны па-беларуску умеюць, і па-французску, і па-нямецку умеюць, так? Але я пайшла ў школу, у сярэднюю школу ў Францыі, ўжо 5 моваў мела. І пайшла, вучылася ангельскую у гэтай школе. Ваш телефон. Ай, выбачце. Ніхто не ведае, што я занятая. Як такое магчыма? Ай, гэта моя... Выбачце, толькі скажу, гэта моя двоюродная... моя цётка у Амерыцы, Лора Рейнольдс. Уже хіба... Мистков. Позвоню ей позже. Потом... Звони знову. So? Okay. Laura, how nice of you to call. Fine, I am 90, you know. Thank you so much. Right now I am in front of about 100 people. What to whom I am telling my story, my life story. So I'm going to call you, Laura, later on when I get home, okay? And I want to finish telling them. They are all Belarusians, and they just published a book about me, and they have all kinds of questions to ask. So here I am. Thank you. How you are okay, Laura? Yeah. Yeah. I'll call you. Thank you so much. I may call you this evening if I get home early enough. Okay? Okay. Okay, good. Thank you so much for calling. Thank you so much for calling. Bye-bye. Несподівка. Я не сподівалася, що вона зазвонить. Мы так само. Это одна з сёстраў маёй бабулі у Беларусі, з Койдана, здаецца, было. Выйшла замуж за беларуса ў Амерыцы і выехала ў Амерыку. І мы заўсёды марылі аб тым, што як прыедзем у Амерыку, іх пабачым. Да? І праўда, як толькі прыехалі, моя цётка з Нью-Йорку прыязджае да нас у Атау і зрабіліся. І моя цётка ўжо даўно памерла, у 95 гадоў, здаецца, а яе дачка у маім веку мне звоніць з Індіянаполіс, припомнила, што мае ўраджіны. Мы таксама памятаем, што ваш дзень народзінаў і таксама мы ўсе тут дзеля гэтага. Спадарства, ці хтось яшчэ хацеў бы штосьці запытаць, ці будзеце? Калі ласка. Па-першае, дзякуй за цудоўную кнігу, яна насамрэч якасная, я яшчэ не прачытала ўсю, але не такі старонны. Але ж маё пытанне такое, гэта кніга распавядае нам пра ваше дзяцінства, пра выпрабаванні, з якімі вы сутыкнуліся, калі беглі з Беларусі, але ж мне здаецца, што нам усім было б цікава прачытаць вашу біяграфію усю. Вот, вы такая выбитная у нас особа, и таких биографий в свете я не ведаю колькі стран, в якіх вы жили, працы, на якіх вы працавалі, і гэта ўсё. Так вось у мяне пытанне, раз у вас такі тандем добрый, можа гэта ідэя, каб стварыць вашу поўную біяграфію? На 100-й дзень народзінаў. Велізарний, дякуйте. Між іншим, одна книга вже вийшла, Радіо Свобода опубликовала книгу, яка називається «Дорога». И в Щенограде, где я была. И они меня, это Александр Лукашук меня попросил, как я робила радиопередачи 11 минут на день, рассказывающие частки моего життя, так?
І як я зробила, здається, зробила 15 радыёперадачаў, і тады яны мяне папрасілі, чи я не могла б дадаць яшчэ якіх дзесятак тэкстаў, і яны апублікуюць кнігу. І апублікавалі, яна у ёй расказвае коротко, так, што можете расказаць на 19 минут, правда? Але маё жыццё там даволі так дакладна Яно расказвае. ёсць у PDF у вольным доступе ў інтэрнэце, пагатаму захочваю таксама абавязкова чытаць. Я браў таксама некаторыя фрагменты з гэтай кнігі «Дарога» і карыстаўся імі безумоўна, хаця хацеў дадаць штосьці, чаго няма ў дарозе акурат таксама. Хаця наша кніга гэтая новая, арыентаваная не толькі для тых, хто добра ведае вашае жыццё і прачытаў біяграфію і так далей, але таксама для тых, хто мало чаго ведае і хацелася распавесці як мага больш, прадставіць менавіта постаць вашу, каб людзі зразумелі таксама, чаму варта ведаць, чаму варта пра гэта распавядаць. І таксама адсюль быў выбар мовы таксама, бо пра гэта мы таксама з вами дыскутавалі, якой беларускай мовай гэта выдаваць. І затрымаліся ўсё ж такі на гэтай версіі моўнай, таму што шырэйшае кола чытача. Дзеля гэтага так мы гэта зрабілі. Пра гэта яшчэ таксама будуць размовы, ці гэтая кніга будзе выдадзеная ў электроннай версіі e-book. Магчыма, што гэта таксама мы зробім. Пакуль што ёсць паперовая версія. Так як яна разыходзіцца, відавочна будзе другі тыраж, другі наклад гэтай кнігі, бо таксама частка кнігаў застаецца ў Еўропе, і людзі яе ўжо набываюць, і палова з таго, што была выкладзеная ў продаж, ужо набытая. На Allegro ёсць такі партал Allegro, і там можна знайсці гэтую кнігу. Абсалютна. Абсалютна. У Польшчы яна прыйдзе праз 2 дні. З лёгкасцю можна набываць на Allegro, і там яна даступная вельмі проста. Так, але таксама тут з аднаго боку кніга выдадзеная ў Еўропе, але вы тут, і таксама варта было прывезці сюды. Гэта асобная гісторыя. Цягнуў 160 экземплярах у валізках, уявіце сабе. 160 кніжак тут, так. Ну, ўжо відавочна менш. Асобная падзяка Air France, гэта не рэклама. Які са спрэчкамі з менеджерамі, дырэктарамі і гэтак далей ўсё ж такі дазволілі прывезці ўвесь той багаж, які ў мяне быў з сабой. І ў выніку... Я не ўважаю тое, што я рабіла ўсё жыццё, для мяне было вельмі нармальным. Не можна... Я высілкаў не рабіла, так? Я рабіла тое, што ўважала патрэбным рабіць у тым моменце, і мне выдаваць это нармальным. Мне здаецца, што мне, магчыма, гэтыя гены, што мне перадалі бацькі. Дзеля іх я так адчувала такую моцную прыналежнасць да Беларусі. Нешта ёсць, што вельмі моцна прачувала. Мой брат таксама між іншым. Мой брат таксама, ён меў крыху іншы лёс, але таксама вельмі моцна любіў Беларусь. І альбо гэта перадаецца сям'ёю, што мне здаецца, што найважнейшае гэта сям'ёю. Але яшчэ нешта большае ёсць, таму што што бы ні рабіла, заўсёды патрэба была гэта нешта, калі была якая магчымасць зрабіць штосьці для Беларусі, рабілася гэта. І як толькі так, як бы сказаць, любая зачэпка такая была, так, якая, скажам, як нашых дэпутатаў збілі ў Беларусі, якраз на мае ўрадзіны. 11 красавіка былі збілі, як Лукашенка першы год, так, у 95-м годзе, здаецца, збіў беларусаў. І я тады працавала, у 95-м я яшчэ працавала, і мела сяброў, з якіх старшыня арганізацыі парламентарыяў. Была сяброўка, пазнаёмілася недзе ў людзей, так. І я тады, мне прыйшло зразу, першая рэч, іду да этой сяброўкі, што можа парламент зрабіць, каб пратэставаць. Занялася на гэтым зразу, напісалі ліст, парламент напісаў ліст у ОСДЕ, былі пратэсты афіцыйныя Канады супраць гэтага збіцця беларусаў. Гэта значыць, што нават
Питання не було. Це було... І поэтому эссе біографічне так і називається, і тут можна гуляти з натиском «любіть Білорусь» або «любіть Білорусь». Це вже самі для себе обираєте, як хочете. Господарство захочую брати, захочую читати, захочую приходити на подпис, фотографуватися так само. Іншую з книжкою. Віншую тебе. Віншую тебе. Вельми дякую.